Кніга Ешуа, раздзел 3. І вось Ешуа, зночы ўстаўшы, падняў лагер. І выйшаўшы з Сытыма, прыбылі яны на Ярдан, ён і ўсе сыны Ізраэля, і затрымаліся там перад пераправай. Па 3 днях прайшлі кіраўнікі праз лагер і далі загад народу. Калі ўбачыце каўчэг запавету Господа Бога вашага і святароў з роду левіцкага, што нясуць яго, дык вы, устаўшы, ідзіце за ім. Хай паміж вамі і каўчэгам будзе прастора каля 2000 локцяў, і не набліжайцеся да яго, каб вы ведалі, якою дарогою ісці, бо раней вы гэтую дарогою не хадзілі. І сказаў Ешуа народу: «Асвяціцеся, бо заўтра выявіць Господ пасярод вас цуды». І сказаў святарам: «Вазьміце каўчэг запавету і ідзіце перад народам». Яны ўзялі і пайшлі перад народам. І сказаў Господ да Ешуа: «Сёння я пачну ўзвышаць цябе перад усім Ізраэлем, каб ведалі яны, што як я быў з Маісеем, так буду і з табою. Ты ж загадай святарам, якія нясуць каўчэг запавету, і скажы ім: калі прыйдзеце на бераг ракі Ярдан, станеце ў Ярдане». І сказаў Ешуа з сынам Ізраэля: «Падыдзіце сюды і паслухайце словы Господа Бога вашага». І зноў казаў Ешуа: «Па гэтым пазнаеце, што Бог жывы пасярод вас, і што ён прагоніць хананеяў, хітэяў, гівеяў, феразеяў, а таксама гергесеяў, амарэяў і иевусеяў. Вось каўчэг запавету Господа ўсёй зямлі пяройдзе перад вамі праз Ярдан. Выберыце 12 мужчын з пакаленняў Ізраэля, па адным з кожнага пакалення. І як толькі святары, якія нясуць у водах Ярдана каўчэг Господа, Бога ўсёй зямлі, пакінуць сляды ног сваіх, воды, якія цякуць унізе, сыйдуць, а тыя, што цякуць з гор, стануць адзінаю сцяною». Дык народ вырушыў са сваіх палатак, каб пераправіцца праз Ярдан, і святары, якія неслі каўчэг запавету, ішлі перад народам. Яны дайшлі аж да Ярдана, і калі ногі святароў, якія неслі каўчэг, уступілі ў ваду, а Ярдан упаружніва напаўняў берагі свайго рэчышча. Вада, што цякла зверху, затрымалася на адным месцы накшталт сцяны, на вялікай адлегласці ад горада Адамы, які побач з Сартанам. А тая, што цякла ніжэй у мора Арабы, гэта значыць у мора салёнае, сыходзіла, аж пакуль зусім не знікла. А народ пераходзіў каля Ерыхона, і святары, якія неслі каўчэг запавету Господа, стаялі на сухой зямлі пасярод Ярдана, цвёрдую нагою, аж пакуль увесь Ізраэль пераходзіў праз Ярдан па сухім рэчышчы.